Сабаленка была паўгода таму, яна ніяк не афішавала гэты візіт, не зрабіла ні фотаздымку ў соцсетках, нічога. А што змянілася цяпер? Чаму яна так адкрыта прыязджае і ідзе на дастаткова такі, можа быць, рызыкоўны крок для сваёй кар'еры? Ну, я бы не сказал, что это есть некая рызыка. Я думаю, то, что зараз я сустрэлі, гэта все-таки некая дамоўленасць с афіцыйным уже беларускім бокам, даведаючыся про яе магчымы прыезд, відаць, так все наладзілі. Ну, і тым больш адкрыццё школы, ну, гэта немагчыма зрабіць неяк ціхенька, так, школы яе імя, заўважым, так, дзе яна вучылася. Ну, плюс яна, канешне, разумее, што час ад часу ёй трэба прыязджаць, і, відаць, тыя, хто выйшаў з ёй на кантакт з беларускіх уладаў, таксама разумеючы гэта, ну, сказалі, ну, ты ж не можаш кожны раз так полупадпольна прыязджаць, ты ж народам любімая тенісістка, нумар 1 в свеце, народ тебя абажае, давай мы покажем, як тебе народ абажае. Вось, не хавайся, прыязджай. Ну, конечно, мы трошки, они так не кажуць, но самой справе разумеюць, мы трошки для сваёй прапаганды тебе, так сказать, выкарыстаем. Магчыма, я не ведаю, магчыма, будзе сустрэча з Лукашенком. Вот зараз, не ведаю, я бы дал там 70/30, что она будзе. Можа, завтра памылюся. Але так лагічна вынікала бы з таго, што як ёй сустракалі, што Лукашенко захоча сустрэцца, моцна ёй не прыцягваючы там да нейкай падтрымкі, а просто пагаварыць як з вялікай зоркай, не выцягваючы з яе нейкія словы падтрымкі, а просто сам факт. Там уже нарэжуць усмешкі, там смех, нейкія фразачкі, то, што зробіць гэта, каб сыграла на плюс Лукашенку. Віталій, але ж на плюс ўсё роўна сыграе, незалежна ад таго, сустрэнуцца ці не сустрэнуцца, таму што ездзіць у Менск можна такім топавым спартоўцам, калі ласка, ўсё пазітыўна, рэжуць гэтыя стужкі, ўсё файна. Так, чаму бы ёй нельга? Яна ж не пісала ніякія лісты супраць улады ў 2020 годзе. Але гэта таксама прыклад і для іншых, калі топавая спартоўка прыязджае, то калі ласка, могуць і іншыя ездзіць. Я маю на ўвазе гэта, то бок, можа, улады не будуць так моцна на яе ціснуць. Ну і не пісала лісты, але ў 23-м годзе на Ролан-Гаросе пад ціскам яна сказала, я зараз не падтрымліваю Лукашенко. Так, яна сказала, не падтрымліваю вайну, і заодно не падтрымліваю Лукашенко. Мы бачылі гэтую цытату. Это была сапраўды вымушаная цытата. Вот ведаеце, ладно, яна, вот расійскі хакеісты, все играюць в НХЛ. Там Овечкин, ён Путин тим. Команда Путина играе в ёй, ну так, до войны было. И неяк выкруцился одночасова, вот приблизно то же самое. Сказал, войну не падтрымліваю, але нічога супраць расійскіх уладаў не сказал. Ездзіць в Россию, там герой, вяртаецца в Америку, там герой. Гэта, ведаеце, складаная тема. Я за спортом все жыццё сачу, за американскім асабліва, там, напрыклад, для баскетбалістаў. Это складаная тема. Ты скажы, ты там за дэмакратаў, ці ты за рэспубліканцаў, адразу палова гледачоў цябе пачне не любіць. А у нас же яшчэ больш з гэтым складана. У нас вось пасля 20-го мы упершыню, можа, пачалі ставіцца да сваіх зорак менавіта з пункту гледжання іхняй грамадзянскай пазіцыі. Калі мы уже, ну, менавіта гэта ацэньвалі, калі асабліва в 20-м, 21-м все это было горача для большасці грамадзян Беларусі, магчыма, не так горача, як уже зараз, на жаль, але гэта было галоўным. Ці ты падтрымаў народ, ці ты падтрымаў дыктатуру. Зараз гэта, конечно, у меншай ступені, і людзі трошки, ну, разумеюць рэалістычнасць там той же сітуацыі вось Арины. Калі яна збіраецца ездзіць в Беларусь, то она не можа казаць штосьці радыкальнага супраць Лукашэнкі, яго палітыкі. Калі яна бы это нагаварыла, она разумела бы, што все, гэта в пэўнай ступені, ну, такі замок, шлагбаум, она уже не приедет на свою родиму. Ей это не хочется. Она поэтому сказала максимально мягко: отчепитесь, я супраць войны. Не расшифровываючи, супраць там российских агрессоров, кого просто абстрактно. Лукашенко недавно так само сказал, что они с Путиным так само супраць войны. Да. Таким же рэчышча, да. Ну, мы, аднак, вяртаемся до такого пытання, давечна, вось гэта пытанне, ці спорт можа быць па-за палітыкай альбо не можа, ці сапраўды варта адчапіцца ад спартоўцаў такіх топавых, таму што, ну, яны все-таки ўплываюць на такое паняцце, як нацыянальны гонар, і калі яны не будуць займаць нейкі выразна бок, то, ну, ёсць шанец, што гэты нацыянальны гонар будзе ў прадстаўнікоў розных палітычных плыняў. Альбо все-таки трэба выказвацца, все-таки выказвацца як публічныя, медыйныя асобы.
Ну, Ці можна развязаць гэтае пытанне? Сярод чэмпіяната свету по футболе, і можам параўнаць, хто-небудзь ведае нейкія выказванні Мессі там пра палітычныя праблемы? Неяк удаецца ему быць на топе мінімум гадоў 15, і я бы не сказал, что он выказывался. Я ни разу не сустракаў такого, каб ад Мессі патрабавалі. Ясно, что патрабавалі кім-нибудь. Напэўна, он сказаў там no comment, что-нибудь такое, і адвязались, і де-факто промаўчаў. То бок гэта сапраўды складаная праблема ў сённяшнім свеце, асабліва калі спартоўцы становяцца зоркамі міжнароднымі і ўспрымаюцца менавіта ў такім рэчышчы. Магчыма, у той жа Сабаленкі больш заўзятараў у ЗША, дзе яна жыве де-факто, чым Беларусі. Але яна не хоча ніяк губляць уж зусім сувязь Беларусі. І я кажу, гэта сапраўды складаная маральная праблема. Некаторыя ёсць, которые даволі ярка выказваюцца, но там адзін ёсць турэцкі баскетбаліст, які супраць дыктатуры, які ён называў в Турцыі, выказваўся, асабліва калі там былі спробы перавароту і гэтак далей супраць Эрдагана. Але ён все-таки не самы топ. Пэўны час там амерыканскія, напрыклад, баскетбалісты тыя ж выказвалі за Black Lives Matter. Але потым, калі, напрыклад, яно падтрымала там фактычна удары па Ізраілю, гэтыя тэрарыстычныя 7 кастрычніка, Леброн Джеймс, самы вядомы на сёння спартовец у свеце баскетбаліст, ён адмежаваўся ад этого Black Lives Matter, как такога, де-факто расійскага супраць белых і супраць евреев руху. Так што вось часам, напрыклад, мы ведаем тыя ж амерыканскія каманды, большасць прыходзяць да прэзідэнтаў. Але некаторыя, менавіта ў баскетболе, бейсбольныя все прыходзяць. Там больш белых спартоўцаў, а некаторыя баскетбольныя не прыходзілі да Трампа. Таксама праява пазіцыі. Мы Трампу не любім, мы не прыйшлі. Это впершыню в гісторыі амерыканскага спорту такое. Так што я прывожу прыклады і за тое, але в нашым выпадку все-таки скажу, што для яе фактычна сітуацыя безвыходная в пэўным сэнсе, што она не могла радыкальна выказвацца супраць Лукашэнкі, разумеючы, што это будзе. Многія людзі змаглі, то бок яны паставілі сваю, як ты кажаш, сапраўды гонар, сваю пазіцыю вышэй за сваю магчымую спартовую кар'еру. І паплаціліся, мы ведаем, што вымушаны іграць в іншых краінах, хаця там той же беларускі футбаліст Шкурин лепш за ўсіх іграе сярод беларусаў футбол, гуляе в Польшчы. Але в зборную яму зачынены, так сказаць, варота, і нават прыехаць, напэўна, яму рызыкоўна. Так што гэты выбар, што чалавек лічыць важней. Безумоўна, Сабаленка, напэўна, з самога пачатку сваёй кар'еры она не была нейкай палітычна актыўнай, грамадскі актыўнай. Яна проста хацела гуляць тэніс, і для гэтага рабіла, як мы бачым у сюжэце, што лічыла патрэбным. Я думаю, в гэтым сэнсе апазіцыя не зменіцца, і ці павінны мы ад яе патрабаваць такой, скажем, палітычнага сумлення, палітычнай актыўнасці, грамадзянскага сумлення, актыўнасці, калі ў ёй это няма, не то, чтобы она это хавала, ее просто этого няма інтарэса да гэтых тэмаў. Мне хочется сказать, отчепитесь от меня, я хочу гулять в теннис. Мне здаецца, такая ее позиция натуральная, не придуманная. Аднак Сабаленка таксама дабілася ўжо ўсяго, яна мульцімільянерка, яна жыве ў іншай краіне, падавалася б, яна могла і не прыязджаць, але не хоча губляць, як ты сам адзначыў, сувязі з Беларусі. Ці можа на гэта ўплываць штосьці яшчэ? Напрыклад, гісторыя, калі Лукашенко дапамог ёй вырвацца з кабальнага кантракту з расійскім агентам, і цяпер яна адчувае такую пэўную удзячнасць і мусіць прыязджаць, а прынамсі тут школы адкрываць і паказваць. Я думаю, гэта таксама ёсць. Гэта, адкідываючы то, хто ёсць Лукашенко, ведаеце, як калісьці, яшчэ да 20-го бывалі спрэчкі з нейкімі людзьмі, і такой аргумент гучаў, ён гучыць не толькі да Лукашэнкі, но я прывяду яго, нам это будзе найбольш зразумела. А ён мне кепскага нічого не зрабіў. Вось такое. То, што іншых там саджае, застрэлівае, мне не... Так ёй зрабіл нешта добрае, пазбавіла гэтага кабальнага кантракту, у выніку чаго, дарэчы, я паглядзела, она стала на сёння, она другая сярод в гісторыі па заробку сярод жанчын-тэнісістак. Просто былі больш выдатныя перад ёй, але тады былі меншыя заробкі, яны істотна падвышаюцца апошнія гады, і за сваю кар'еру ёй усяго 28, але яна ўжо выйшла на другое месца в гісторыі.
Хотя, ну, коли брать чисто достижения теннисные, ну, ее всего 4 только турнира, то, что называется мейджора, Великого Шлема. Она ни разу не выиграла Уимблдон. Она выиграла американские открытые, US Open, Australian Open, и ни разу не выиграла еще French Open и Wimbledon. То бок она еще, ну, номер один довольно давно, але ну, не такого масштабу, як там Серена Вільямс ці Штефі Граф. Їй пакуль ще треба досягать. Магчыма, все еще напереди в этом сенсе. Мы говорили про палітыку, про тое, наколькі складана рабіць гэты выбар маральны. Між тым, міжнародныя арганізацыі, можна сказаць, падштурхоўваюць альбо дапамагаюць рабіць гэты выбар, калі уводзяць ўсё новыя паслабленні, скажем так, вяртанне на міжнародную арэну расійскіх, а з імі і беларускіх спартоўцаў. І успыхваюць там скандалы, там цяпер нават прапаноўваюць гэтым асацыяцыям абмяжоўваць еўрапейскае фінансаванне за вот такое падтрыманне найперш расійскіх спартоўцаў. Як з гэтым быць, вось, калі працягваць гэту лінію палітыкі? Гэта ніякіх, скажем, новых прычынаў для гэтага не з'явілася. Расія не спыніла вайну, Беларусь не перастала яе падтрымліваць, маецца на ўвазе агрэсію Расіі. Просто вот такое, ну, скажем, банальная вот стомленасць ад этого. Вось давно нема, нічога не мяняецца, давайте мы іх вернем. Ніякай, ну, змены. Там хаця была адна змена у расійскай. Яны, ведаеце, на гэта некаторыя звернулі увагу, што расійскія все этой федэрацыі, яны як бы, ну, прынялі, што вось гэтыя захопленыя тэрыторыі, яны іх не прадстаўляюць. І гэта было падставай. Нават адзін украінскі публіцыст пісаў, што вот што вы крычыце пра чарговую здраду. Украінцы, маўляў, вот, выніку вяртання расейцаў в спорт. Вы патлумачце гэта, што яны вярнулись в спорт таму, што яны прыпісалі в сваіх дакументах, што в Расіі, ну, как бы, в спартыўнай няма гэтых тэрыторый. В спартыўным сэнсе яны на іх не распаўсюджваецца суверэнітэт Расіі. Яны такі хітры ход зрабілі, вось, для чаго все гэтай федэрацыі пачалі зараз расслабляць свае абмежаванні для расейцаў. Вось. Так што это, ну, такая сапраўды хітрая дыпламатыя, але па вялікім рахунку сапраўды нічога не змянілася. Ну і, ну, я это, безумоўна, не падтрымліваю, але думаю, што гэта карозія будзе адбывацца, бо, ну, все-таки в гэтых федэрацыях краіны дэмакратычныя Европы прадстаўляюць свае там 40-50 краінаў, ну, з дробнымі там 50, сапраўды, а астатні свет 200 краінаў. І астатні свет, ён трошки па-іншаму ставіцца да расійска-украінскай вайны, чым ставіцца Еўропа і ЗША. Ну і таксама карупцыі ніхто не адмяняў. Ну, і калі узгадваць выпадак з чырвонай карткай, хаця б на гэтым мундыяле, который цягнецца. Ну, напэўна, я не знаю, наколькі гэты істотны чыннік, але больш істотнае тое, што сапраўды, ну, вот эта вайна, калі намі абсалютна адназначна ўспрымаецца як агрэсія напад, то тым так званым глобальным поўднем, з якім спрабуе заігрываць Расія, яна ўспрымаецца як вайна Расіі супраць злобнага капіталістычнага імперыялістычнага захаду. А Украіна – гэта вот передовой отряд этого захаду. Поэтому, что нам дивно, чему там социология, умовно скажем, китайцы, индусы, там, арабские краины, показывают, что они в значной степени подтримывают Россию, мы просто ну, не можем уявить себе, как это можно. А вот можно, потому что они воспринимают свет так, что ось Россия супраць захаду нехорошего. Все ж таки, падсумоўваючы, хацелася б даведацца, як ты думаеш, які эфект будзе мець гэтая паездка на самую Сабаленку? Я маю на ўвазе і сярод беларусаў унутры Беларусі, ці гэта падвысіць яе нейкія рэйтынгі, жаданне беларусаў заўзець за яе. Ну і таксама тое, што гэтую паездку фінансуе расійскі букмекер, ці будзе мець нейкія наступствы ў жаночай тэнішнай арганізацыі сярод заходніх, можа быць, спонсараў, партнёраў. Ну, гэта не ведала пра букмекера. Ну, в прынцыпе, ёсць спартоўцы, якія рэкламуюць. 10 это забаронена, 10 не, якія рэкламуюць букмекерскія ставачныя канторы. Я думаю, там ніякого парушэння няма, але з улікам таго, што сапраўды её как бы хапае сваіх грошай, вот мне это дзіўнае рашэнне, што она взяла спонсора для такой поездки, колькі там, не ведаю, десятков, сотен тысяч, не больше, напэўна, это каштуе этот самолет и поездка. Ну, але гэта такая дробязь, хотя и показальная. Что тычыцца стаўлення да яе, ну, ведаеце, я калісьці ў 13 годзе на блог написал на Свабодзе, ці павінен я ганарыцца Азаренкай. Азаренка была першая такая беларуская тенісістка, якая
ну, часам там выходил на номер 1, ненадолго, правда. Вот Соболенко уже 86 тыдняў номер 1 у свеце теннисным. І ну, там паставіў пытанне, што ці павінны мы толькі заўзець за нейкія чыста спартовыя якасці, ці павінны ацэньваць таксама вот тыя самыя чалавечыя і грамадзянскія. То, што для беларусаў як маленькай нацыі было пэўны момант не важно. Нам абы вот наша зорачка, что-то на першым месцы, ці зорка, мужчына. Вось. А то, што для нацый такіх, ну, больш сталых, для амерыканцаў яны вельмі крытычны да сваіх зорак. Іх кожны, хто недзе напіша твіт, там штосьці выкажацца, это все абмяркоўваюць, крытыкуюць. Што тычыцца вот ее, ну, рэнамэ Беларусі, мне здаецца так. Нават сярод, скажем, людзей моцна вот сярод нашого кола апозіцыйных да Лукашэнкі, і так, ёсць розныя меркаванні наконт яе. А уж самой Беларусі, мне здаецца, большасць все-таки, ну, ставіцца да ёй сімпатыі чыста вот за гэтага, што беларуска стала номер 1 і не вельмі звяртае на яе палітычную і грамадскую пазіцыю. Гэта, ну, альбо людзі абыякавыя да палітыкі, альбо тым больш прыхільнікі Лукашэнкі. Такія дыскусіі, вось, якія мы зараз, все-таки, напэўна, больш характэрны вот, тым людзям, якія з дэмакратычнымі праеўрапейскімі каштоўнасцямі, якіх трошкі вышэй планка патрабаванняў да людзей, в тым ліку да спартоўцаў. Так што, падсумоўваючы так, это будзе на руку, ну, умоўна скажем, рэжыму, прапагандзе. Як і ёй самой, яна вырашыць свае праблемы, некія, которые, можа, там, былі дакументальныя, ну, можа быць, там, жартавалі, пашпарт памяняць прыехаў, ну, што-небудзь такое, і зразумее, што ёй Беларусь, так сказать, прыязджаць можна і не схавана, і з гэтага зробіць шоу, которое ёй падабаецца, усім падабаецца, напэўна, будзе працягваць в тым жа рэчышчы. Ну, а каб была карысць усім, у тым ліку і тым, хто не падтрымлівае, робіць такі маральны выбар, трэба займацца спортам. Напэўна, гэтым і падсумуем нашу размову. Віталь, дзякуй вялікі. Толькі аматарскі, прафесійны спорт, это не заўсёды прыносіць карысць здароўю.